Няшчасныя выпадкі адбыліся ў Камяніцкім раёне. У першым пацярпела двухгадовая дзяўчынка. Яна з мамай знаходзілася на кухні. У нейкі момант дзіця запаўзло на спінку канапы, размешчанага каля акна, сорвалася ўніз і стукнулася аб бетон. Девочка находилась вместе с матерью на кухне в частном доме, где та занималась приготовлением пищи. С ее слов, она отвлеклась и не заметила, как дочь забралась на спинку дивана, стоящего у окна. Она расположена на высоте 80 сантиметров и в тот момент была открыта. В результате случившегося девочка получила травму головы, с которой была госпитализирована в больнице. В настоящее время она выписана. Яшчэ адзін няшчасны выпадак здарыўся на поле. У вёсцы Заляшаны 7гадовую дзяўчынку капытам ударыў конь. Жыхарка Слоніма прыехала ў госці да сваякоў. Маці, дзядуля і маленькая дзяўчынка гулялі па пашы, непадалёк ад вёскі. Там яны ўбачылі коня з жарабём, якія знаходзіліся на ланцугу, і вырашылі пакарміць іх хлебам. Девочка подошла к лошади на расстоянии около полуметра, а та резко развернулась и ударила ее копытом в область головы. В обстоятельствах произошедшего в рамках проверки разбираются следователи Каменецкого районного отдела Следственного комитета Республики Беларусь. Пацярпелая знаходзіцца на лячэнні ў Брэсцкай абласной бальніцы. Нагадваем, будьце пільнымі і асцярожнымі. Не пакідайце дзяцей без нагляду, а таксама тлумачце ім правілы бяспечных паводзін.